Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння я трымаю ў руках факсімільнае выданне нашай Нівы за 1910 год. Выпуск 3. Хочу з вами пазнаёміцца з артыкулам з нашага жыцця «Якая наша мова» пад псеўданімам «Хвалі Бог». Якая наша мова? Мова наша беларуская такая самая добрая, як і французская, або нямецкая, або іншая якая. Гэтак пісаў у прадмове да сваёй беларускай дудкі наш пясняр Мацей Бурачок. Як для француза ці немца добрая французская і нямецкая мова, так і для беларуса павінна быць добрая яго родная беларуская мова. Тая праўда так моцна зраслася з натурай кожнага народа, што аб ёй нават і не трэба шмат гукаць. Усе людзі, дзе яны толькі ёсць, на якой толькі мове вядуць гутарку, усе яны заўсягды шчыра любяць сваю мову, бо яна свая, не чужая. Можна і трэба чужую суседскую мову любіць, шанаваць, але ўсё ж такі яна не свая. Наша мова – гэта найбольшае нашае багацце. Калі адымеце яе ад сабе, тады перастанеце быць людзьмі. Дзеля таго не дзіва, што людзі так паважаюць і шануюць сваю бацькоўскую мову, на каторай колісь кожны першы раз сказаў слова «мама». Нашто ж тады наш пясняр прапамінае тое, што ўсім людцам і так здаўна акуратна ведама? Выходзіць, што робіць ён беларусам прыпінку. Быццам мы не так шануем сваю беларускую мову, як гэта робіць француз або немец. Бой, па праўдзе, шмат беларусоў забылося, што іх мова таксама добрая, а можа нават і пікнейшая, як шмат іншых. Угледзеліся яны толькі на тых, што інакш гукаюць, і пачалі ўжо думаць, што іх мова брыдкая, горшая за другія. І давай самым крыўляцца на іншыя мовы, а сваю ахрысцілі яны мужыцкай і простай. І цяпер яшчэ шмат хто стыдаецца гукаць па-беларуску. Але цяпер, як пачалося нашае адраджэнне, як кожны беларус пачынае праціраць сабе вочы, мы, каб хутчэй развівалась нашае грамадзянскае і нацыянальнае пачуццё, не павінны чурацца сваёй мовы, а голасна казаць, што наша мова таксама добрая і прыгожая, як іншая. Бо яно так і ёсць. Кожны беларус павінен усюды гукаць па-беларуску, дзе толькі яго разумеюць. А тады хутка прыйдзе час, калі ніхто ўжо не скажа, што наша мова простая, мужыцкая гутарка. Добры беларус не павінен казаць аб простай мужыцкай гутарцы. Ён толькі ведае беларускую мову, на каторай гукае каля 10 мільёнаў яго братоў. Хвалі Бог! Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу!